Мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усімагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усімагутны Божа, учыні, каб у гэтай радасныя дні мы сэрцам праслаўлялі воскрослага збаўцу. Нехай пасхальная таямніца, якую мы цяпер ушаноўваем, заўсёды праслаўляецца ва ўсіх нашых учынках і справах праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечныя. Амен. Читання книги Дзеяў апосталаў. У тыя дні Філіп прыйшоў у самарыйскі горад і абвяшчаў там Хрыста. А людзі згодна слухалі, што казаў Філіп, чуючы і бачачы учыненыя ім цуды. Бо з многіх апантаных выходзілі з вялікім крыкам нячыстыя духі, і шмат паралізаваных і кульгавых было аздароўлена, і была вялікая радасць у гэтым горадзе. Калі ж апосталы ў Єрусаліме пачулі, што Самарыя прыняла Слова Божае, паслалі да іх Пятра і Яна, якія, прыйшоўшы, памаліліся за іх, каб яны прынялі Духа Святога, таму што ён яшчэ не сыходзіў ні на кого з іх, бо яны былі толькі ахрышчаныя ў імя Пана Езуса. Тады апосталы усклалі на іх рукі, і яны прынялі Духа Святога. Гэта Слово Божие. Богу. Ускликни Богу, уся земля, ускликни Богу.
спявайце пра славу ягонага імя, праслаўляйце яго хвалу, скажыце Богу, якія грозныя справы твае. Усклікні Богу уся зямля, няхай паклоніцца табе ўся зямля і спявае табе, няхай праслаўляе імя тваё. Прыйдзіце і убачце справы Бога, грозныя справы яго над сынамі чалавечымі. Усклікні Богу уся зямля. Ён змяніў мора ў сушу, пешу перайшлі раку, там радаваліся ў ім. Ён валадарыць у сваёй моцы навекі. Усклікні Богу уся зямля. Усе, хто баіцца Бога, прыйдзіце і паслухайце. Я раскажу вам, што Ён учыніў для маёй душы. Благословленный Бог, які не адкінуў маёй малітвы і не пазбавіў мяне міласэрнасці сваёй. Усклікні Богу уся зямля. Чытанне першага паслання святого апостола Пятра. Умілаваныя, Хрыста Пана свяціце ў сэрцах вашых, будьце заўсёды гатовымі даць адказ кожнаму, хто патрабуе ад вас слова пра вашу надзею. Але рабіце гэта лагодна, з бояззю Божай і добрым сумленнем, каб у тым, за што абгаворваюць вас, як злачынцаў, былі асаромленыя тыя, хто ганіць ваше добрае жыццё ў Хрысце. Бо лепей, калі ў гэтым воля Божая, цярпець за добрыя ўчынкі, чым за благія. І Христос аднойчы пацярпеў за грахі, справядлівы за несправядлівых, каб прывесці вас да Бога, забіты ў целе, але ажыўлены у духу. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хто любіць мяне, той захоўвае слова маё, кажа Пан, і палюбіць таго Айцец мой, і прыйдзем да яго. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі, і я папрашу Айца і дасць вам іншага суцяшальніка, каб быў з вамі навекі, Духа праўды, якога свет не можа прыняць, таму што не бачыць яго і не ведае. А вы яго ведаеце, бо ён з вамі ёсць і ў вас будзе. Не пакіну вас сіротамі, прыйду да вас. Яшчэ крыху, і свет ужо не ўбачыць мяне.
вы ж бачыце мяне, бо я жыву, і вы жыць будзеце. І той дзень спазнаеце, што я у Айцу маім, а вы ува мне, і я у вас. Хто мае запаведзі мае і захоўвае іх, той любіць мяне, а хто любіць мяне, таго палюбіць Айцец мой, і я палюблю яго і аб'яўлюся яму. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христа. Присядьте на хвилинку, коли ласка. Милованы ў Христе, пану, браты і сёстры, вяртаемся да гэтых справаў, якія адбываліся падчас апошняй вячэры. Езус Христус, Сын Божы, Ён аб'явіўся, каб адчыніць нам брамы неба. Ён прыйшоў, каб выканаць волю Айца Нябеснага. І сёння звяртаецца да кожнага з нас. Калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі. Езус Христус сёння звяртаецца да кожнага з нас з запытаннем, чы мы, як людзі веры, чы любім яго. Ён даказаў сваю любоў праз ахвяру на крыжы. А сёння пытаецца, а чы вы любіце мяне? Калі любіце мяне, будзеце захоўваць мае запаведзі. І я папрашу Айца і дасць вам іншага суцяшальніка, каб быў з вамі навекі, Духа праўды, якога свет не можа прыняць. Яго ведаеце, бо Ён з вамі і ёсць у вас. Кожны, хто прыняў Духа Святога на пачатку падчас хросту, а потым у сакраменце мірапамазання, біжмавання, той атрымаў дары Духа Святога. Гэта моц, якая дае мне ласку ісці разам з Богам. Чи я разумею, які дар я атрымаў? Далей Езус кажа, хто мае запаведзі мае і захоўвае іх, той любіць мяне, а хто любіць мяне, таго палюбіць Айцец мой, і я палюблю яго і аб'яўлюся яму. Гэта значыць, што на кожны дзень, калі я кажу Езу Хрыста, вітаю цябе, калі я раблю знак крыжа, калі я прыступаю да ягоных запаведзяў, калі я прыступаю да алтара і прымаю ягонае цела і кроў, гэта азначае, што Ён ува мне, а я ў ім. Я палюбіў яго і аб'яўлюся яму. За хвіліну на алтары Езус Христус ахвяруе самога сябе і аб'явіцца кожнаму з нас. Ён дасць нам гэты хлеб жыцця. Толькі пытанне, чы я сапраўды прагну яго? Чы я хачу яго прыняць і жыць ім? Чы я хачу, каб гэтае найсвяцейшае цела жыло ува мне і кіравала мною? Чы
Чи я гэтага прагну? Езус Христос хоча умацаваць нас на шляху майго жыцця. Чи я адчыняю сваё сэрца на гэтую Божую дабрыню? Аман. Вызнаем нашу веру. Веру в единого Бога, Отца Wierzę w Всемогущего, jednego Boga, Ojca Творителя неба Wszechmogącego, и земли, всего Stworzyciel бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженого, перед усими веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, нествореного, одиносутного Отцу, праз якого все сталося. І Он для нас, людей, і для нашого збавлення, зійшов з неба, і втілавився Духа Святого, з Деви Марії, і стався чоловіком, укрижований так само за нас, при Понтськім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, поводле Писання, і узійшов на небо, сидить праворучається, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і Його владарству не буде конца. Віру у Духа Святого, Пана і Животворцу, який Зайця і Сина походить, якому разом з Зайцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророків, віру у один і святий католицький апостольський костюл, визнаю один хрест для відпущення грехов, і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. Амен. Разом з Єзусом і праз Його просим Небесного Отца, каб Ён даў усяму свету Усюцяшителя, Духа Праўды. Молімся за святы касцёл, каб ён заставаўся варты натхненню Духа Святого. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за вернікаў, якія яшчэ не прынялі сакрамент канфірмацыі, каб яны хутчэй напоўніліся Духам Святым. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто церпіць за справядлівасць, каб Христос падтрымліваў іх і суцяшаў іх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто аплаквае смерць сваіх блізкіх, асабліва за Зінаіду Пяткевіч у 30-й дзень па смерці, каб вера ў вечнае жыццё давала ім супакой і надзею, а тых, хто адышлі, прыняў Бог у сваё валадарства ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу супольнасць, каб мы любілі Езуса і захоўвалі Його запаведзі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа наш Ойча, спашлі нам Духа Святога, Духа любові, Духа Твайго Сына Езуса Христа, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Иисус свою маті нам оставил, каб звертаться да яе могли, огорне тебе своей опекой. Нас чакае, каб мы все пришли. Да Марии приди, да Марии, ёй свои проблемы расскажи. З радостью я на тебе чакаю кожный час и жадаю выслухать тебе. Да Марии приди, да Марии, ёй свои проблемы расскажи. З
чакае ў кожны час і жадае выслухаць Цябе. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Отче Небесный, нехай узнесутся до Тебе наши молитвы и ахвяры, каб очищены Твоею ласкою, мы стали годными удельничать у сакраментах Твоих великой любови, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серці узносім їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, каб Христус быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуюцца ў васкрасенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог усемагутны, небо і земля поўныя хвалы Твоёй. Хосанна на вышынях, благословленный той, які ідзе ў імя Божае. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вешаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові,
разом з папам нашим Львом, біскупам нашим Владимиром і усім духавенствам. Пам'ятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, пра Зінаіду і пра ўсіх, хто ў тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча твайго. Просім цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абранікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі цябе праз Сына твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, табе, Божа Ойче усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать: Отче наш, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласково супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от греху и захованные от усялякого неспокою, и чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця Збаўцы нашего Езуса Христа. О Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. упокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлене, покликане на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слова, і буде здоровлена душа моя. Калі разбурыце вы гэты храм, утры яго адбудую я вам, так і зрабіў Езус, як абяцаў. На трэці дзень жывы паўстаў,
Jezus ożył, Jezus ożył, Bożaje Carstwo drzwi odkrył. Jezus ożył, z mертвых powstał, od śmierci nam zbawlenie dał. Мы Сына Божьего славим в веках, за тое, что смерти знищив Он страх. Так і зробив Єсус, як обіцяв, на третій день живий повстав. Єсус ожив, Єсус ожив, Божає Царство двері відкрив. Єсус ожив, з мертвих повстав, от смерти нам збавлення дав. Шлях наш земний, Єзу, Ти освятляй, вечним життям Ти нас одарай. Так і зробив Єсус, як обіцяв, на третій день живий повстав. Єсус ожив, Єсус ожив, Божає Царство двері відкрив. Єсус ожив, з мертвих повстав, от смерти нам збавлення дав. Молимся. Всемогутный вечный Боже, Ты прозмер повстання Христа, оздоровив нас до життя вечного, помнож у нас плен пасхального сакраменту и умацуй хлебом збавлення нашее серце, праз Христа Пана нашого. Амен. За хвилину виставлення найсвятішого сакраменту набоженства майове, а зараз прийміться Боже благословенство. Пан з вами, І з Духом Твоїм. нехай вас благословить Бог усемогутний, а і Отець, і Син, і Дух Святий. Амен. Тривайте у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Ойче з неба Божа, Синя
Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Троица, один и Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молися за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молися за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молися за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молися за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молися за нас. Мати наимилейшая, Мати найцудовнейшая, молися за нас. Мати доброй рады, Мати Створителя, молися за нас. Мати Збавителя, Панна наимудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласковая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнов, молися за нас. Королева анgelов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева паннов, королева всех святых,
за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанця святого, королева сем'яў, молися за нас. Королева супокою, королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица, Каб сталися ми годними обіцяння Христових. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться отрывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво на святейшей заусёды Паны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа Пана нашего. Амин. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погордай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заусёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша. Я, христиане, усведомляем, что мы покликанные до поширения и поглубления в супокою, тому молимся разом з усіми людьми доброй воли. Пане Єзу, Ты сказал, счастливые миротворцы, учини, каб костел, что раз больше клопотился про братерство помеж людьми и об супокою во всем свете. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Супокой опирается только на правде, справедливости, свободе и любови. Тому учини, Пане, каб усе люди лечили себе братами и Твоими детьми. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Учини, Боже, каб тыя, хто кіруе народамі, мелі духа справедливости, згоды, любови, и каб клопотилися про наше супольное добро. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Суцяшальник засмучених, змилуйся над тими, хто терпіць ад воїнаў, розных конфликтов и утиску. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Дай, Пане, каб у розпач
у распачатым сёння молитвах и усталяваліся справядлівасць, братэрства паміж усімі людзьмі. Аб гэтым просім праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пане Божа, супакою, дзеля сваёй ласкавасці Ты стварыў людзей, каб яны былі саўдзельнікамі Тваёй хвалы. Благаслаўляем Цябе і падзяку Табе складаем, бо Ты паслаў нам Езуса, Твайго умілаванага Сына, і учыніў Яго у пасхальнай таямніцы крыніцай усялякага збаўлення і супакою, повязю усялякага братэрства. Падзяку Табе складаем за жаданні, намаганні і чыні, якія Твой дух супакою абудзіў у нас час, каб замяніць ненавість любов'ю, недавер зразуменнем, абыякавай салідарнасцю. Яшчэ больш адкрый наш розум і нашыя сэрцы на патрэбы любові ўсіх нашых братоў, каб мы штораз больш станавіліся будаўнікамі супакою. Памятай, Ойче міласэрнасці, пра ўсіх, хто працуе, церпіць і памірае, намагаючыся надаць свету больш братэрскі характар. Няхай Тваё валадарства, справядлівасць і супакою любові з'яднае людзей кожнай расы і мовы. Няхай наша зямля напоўніцца Тваёй хвалою. Аман. Гэты велічны сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Молимся. Боже, Ты у найсвятейшем сакраменте покинул нам успоин своей муки. Просим Тебе, допоможи нам так ушановать святые таемницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Славлю Пана у кожним моменті, о хлібі наживий у сакраменті, о хлібі наживий у сакраменті. Славлю Пана
сакраменте, славлю Пана кожним моменте, о хлібі наживий у сакраменте, о хлібі наживий у сакраменте. Радуйся, небо, владарка, бо той, кому ти єсть маті, з мертвих повстав згодна словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, з мертвих повстав згодна словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, тешься и радуйся в небе, за нас молися в потребе, каб мы в небе спевали, Бога и Тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя, каб мы в небе спевали, Бога и Тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя, вечный отпочинок дай, Пане, а світло вічне нехай й світить. Вічний отпочинок дай, Пане, а світло вічне нехай й світить. Вічний отпочинок дай їм, Пане, а світло вічне нехай їм світить. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и навеки вечные. Амен. Святий Арханьоле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душу снують по світі. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.